Друе унікальнае мястэчка з вялікай колькасцю гістарычных помнікаў. На жаль, некаторыя з іх захаваліся толькі на старых фотаздымках. Таму мы пакажам вам тое, што вы, магчыма, больш нідзе не ўбачыце. А напрыканцы мы раскажам, якога нячысціка варта сцерагчыся ў Друю. Упершыню Друе згадваецца Мацеем Страйкоўскім у славутай хроніцы ў 1386 годзе. Але мы ўпэўненыя, што паселішча ўзнікла значна раней, бо ў вусці Друйкі ляжыць камень з надпісамі, што датуюцца 12 стагоддзям. Касцёл святога Антонія Падуанскага пры кляштары дамініканцаў цяпер можна ўбачыць толькі на фота. Пабудаваны ў 17-18 стагоддзі храм меў рысы папулярнага на той момант архітэктурнага стылю віленскага барока. Уяўляў сабой дзвюхвежавую базіліку. Архітэктарам выступіў італіец Антоні Парак, які, дарэчы, адказваў і за працы на іншым беразе заходняй Двіны, у Латвіі, па ўзвядзенні касцёла Дзевы Марыі, які можна пабачыць праз раку. Дзякуючы палітыцы расійскай імперыі, касцёл быў падарваны ў 1909 годзе. Барочная брама-званіца прастаяла трохі даўжэй, але яе вынішчыла ўжо савецкая ўлада. А вось другая каталіцкая святыня ўсё ж дайшла да нашых дзён без асаблівых змен. І нават добра, што проста дайшла, і цяпер з'яўляецца галоўнай славутасцю месца. Траецкі касцёл ордэна бернардынцаў будаваўся таксама у 17-18 стагоддзі на грошы Казіміра Льва Сапегі. Месца для будаўніцтва манастыра было абрана ўдала, узвышша на беразе заходняй Двіны. Сам касцёл – трохнефная базіліка з прыгожым унутраным убраннем, якое па стылістыцы адносіцца да архітэктуры ракако і позняга барока. У пачатку 20-го стагоддзя у сценах кляштара размясціліся манахі-марыяне дзеля асветніцкай дзейнасці. У час вайны увесь комплекс моцна пацярпеў. У некаторых крыніцах ёсць нават інфармацыя, што ў касцёл было прамое трапленне артылерыйскага снарада, які грунтоўна пашкодзіў сцены, але беларускія вернікі змаглі аднавіць святыню. Непадалёк ад траецкага касцёла месціцца псеўдаруская дабравешчынская царква, збудаваная ў 18 стагоддзі на грошы Петра I, што па чутках наведваў Друю падчас вайны са шведамі. Дзякуючы замалёўкам мастака Струкава Дзмітрыя Міхайлавіча можна ўбачыць, як храм выглядаў першапачаткова, бо пакуль ён знаходзіцца ў працэсе рэстаўрацыі. Пра славутасці Беларусі можна расказваць бясконца, таму абавязкова падпісвайцеся на канал. Але мы абяцалі вам гісторыю пра нячысцік. Падчас купальні местачкоўцы ля Друйкі зазвычай спальвалі саламяную ляльку. Але здаралася так, што яна падала долу і не дагарала. Тады трэба было абвязаць ляльку вяроўкаю ды ўтапіць. І не дай Божа хвалі выкінуць яе на берег. Калі лялька праляжыць столькі месяцаў, колькі было святкавальнікаў, з яе народзіцца вулішыца. Жаночая постаць з чырвонымі вачыма, занадта шырокім ртом, кароўім хвастом і поўсцю па ўсім целе. Гэты нячысцік будзе турбаваць нябожчыка, ператварацца ў дзіка з 6 нагамі, каб пужаць і зманьваць у лес жывых. Вы ўжо падпісаліся на наш канал, бо наперадзе вас чакаюць новыя вандроўкі па цудоўных мясцінах Беларусі.